Я ще раз вітаю, мої шановні слухачі. Сьогодні ми з вами працягваем нашу размову пра здароўе ў беларускай традыцыі, але больш канкрэтна будзем гаварыць пра замовы. Наогул, калі літаральна два словы пра замовы, то яны тычацца далёка не толькі здароўя. Наогул у традыцыі з дапамогай магічнага слова можна было вырашаць самыя розныя праблемы ў жыцці. І праблемы ў каханні, безумоўна, і ў сацыяльнай сферы, калі ідзеш на суд, што асабліва можа быць актуальна, калі ідзеш на паляванне, у лес збіраць грыбы ці ягады, даглядаеш за жывёлай. Словам, цэлы шэраг сітуацый у самых розных вось такіх сферах жыцця можна было вырашаць з дапамогаю магічнага слова. Але калі ўзяць канкрэтна беларускую традыцыю, то найбольш распрацаваныя, найбольш шматгранныя, цікавыя гэта лекавыя замовы. Трэба сказаць вось такое пытанне месца ці размеркавання замоваў паміж рознымі сферамі ў розных традыцыях, яно яшчэ наперадзе. І я так думаю, што прынесла б вельмі шырокія і такія цікавыя вынікі. Ну, напрыклад, у беларусаў практычна няма замову ад злодзеяў. Вось, каб зберагчы сваю гаспадарку, сваё падвор'е ад злодзея, які прыйдзе штосьці красці. У адрозненні, скажам, ад нямецкай традыцыі, дзе замовы ад злодзеяў гэта такі вельмі распрацаваны блок, это ад формул да цэлых такіх вялікіх паэмаў. Ці, напрыклад, у нас у адрозненні ад рускай традыцыі вельмі мала замоваў на зброю, не проста на паляванне, а калі чалавек ідзе ваяваць. А такіх ваярскіх замоваў, раз, два, тры, то яны вельмі старыя. Таму гэта вось такая сфера яшчэ чакае свайго даследчыка. Але мы гаворым зараз канкрэтна пра замовы лекавыя, і прычым будзем гаварыць не проста пра багацце замоваў, а пра еўрапейскія паралелі, пра ўбудаванасць беларускай замоўнай традыцыі ў еўрапейскую прастору. Наогул, у беларускай фалькларыстыцы, так савецкай, скажам, хаця савецкая фалькларыстыка не вельмі уважала то, не вельмі звярталася да замоваў, бо гэта такая сфера, якая лічылася, яна звязаная з рэлігіяй, як гэта каму не падасца дзіўна, звязаная з магіяй, а гэта ўсё савецкая навука не любіла, адсоўвала далёка. Але нават тады, калі замовы выйшлі на сцэну навуковай цікавасці, з'явіліся, дарэчы, не толькі ў беларусаў, а і шырэй у іншых, прынамсі, бліжэйшых суседзяў, з'явіліся такія сцверджанні, што замоўныя традыцыі унікальныя для кожнага народа, што гэта, яно вельмі старое, натуральна, што гэта паганская традыцыя, як скажам, для нас, і што гэта тое, што адрознівае беларускую традыцыю ад суседніх. Сапраўды, для нас прысутны цэлы шэраг сюжэтаў, матываў, вобразаў, якія можна назваць унікальнымі. Але разам з тым, сярод беларускіх замоўных тэкстаў можна знайсці цэлы шэраг проста, я тут і напісала, ашаламляльных паралеляў у еўрапейскай і шырэй індаеўрапейскай традыцыі. Паралеляў літаральна такіх даслоўных супадзенняў. Наогул, гэтыя супадзенні, яны ў пэўнай ступені вымагаюць нас звярнуцца да гісторыі самога жанру, паглядзець на самыя старыя фіксацыі такіх блізкіх паралеляў. І тады мы ўбачым, што цэлы шэраг такіх супадзенняў можна выявіць
з тэкстамі, якія былі адшуканыя на Блізкім Усходзе. Найперш гэта замовы ад ліхаманкі па тыпу так званай сесінеевай легенды, хоць для беларусаў яна як бы трошку маргінальная, тым не менш ёсць у нас распрацаваны гэты сюжэт. Замовы ад нежыта, ну і гэтак далей. І вось на Балканах не так даўно археолагі выявілі свінцовыя пласціны. На іх былі свінцовыя, это вось тое, што так доўга захоўваецца, і таму гэта 100% артэфакт, на які можна абапірацца. І вось там былі расчытаныя гэтаксама магічныя тэксты ад такога нежыта. Это як бы даволі шырокае абазначэнне хваробаў з такім шырокім спектрам сімптомаў. І гэтыя хваробы, замовы ад гэтай хваробы, яны будуюцца на матыве шляху і дыялогу. Там прыблізна 3 такія рэплікі. А куды ты ідзеш? А я іду, там вот сустракаюцца персанажы там А і Б, скажем. Адзін у другога пытаецца, куды ты ідзеш? Я іду лячыць такога-то, такога-то, такога-то. А ізноў жа першы яму кажа, ну вось ідзі і там зрабі тое і тое. І вось гэты сюжэт, калі абапірацца на даследаванні, ён якраз узыходзіць да, вось эта схема, сюжэтная схема узыходзіць да вельмі старых схемаў, якія зафіксаваныя ў замоўных традыцыях Месапатаміі і вавілонска-месапатамская традыцыя. Потым гэтаксама даследчыкамі ўжо праведзены цэлы шэраг супастаўленняў беларускіх прысушак. Это не зусім, можа, лекавыя замовы, это сфера любоўнай магіі, хоць у традыцыі кахання такое палкае, балючае каханне, это хвароба. Хвароба, пра гэта можна было б гаварыць асобна і доўга. І вось цэлы шэраг формулаў з прысушак выяўляе абсалютнае супадзенне са старымі замовамі з Блізкага ўсходу і Міжземнамор'я. Вось прыкладам, як гарыць там нешта, хай так гарыць сэрца, калі ў прысушцы. Здавалася б, што, падумаеш, это такая універсальная схема. Тым не менш, вось калі адна і тая ж формула сустракаецца ў цэлым шэрагу традыцый на такой вялікай тэрыторыі, гэта дае падставы, прынамсі, рабіць гіпотэзы пра тое, што традыцыя запачаткаваная дзесьці вельмі глыбока, і яна паступова дайшла фактычна да нашых дзён. Хоць я, можа, тут адразу зраблю такую агаворку, што сам той факт, калі мы бачым у розных традыцыях фактычна ідэнтычныя формулы, ён ставіць перад даследчыкам цэлы шэраг пытанняў. Гэта вось тое, што паходзіць да аднаго кораня. Альбо гэта проста рэалізацыя агульнага такога светапогляду, уласцівага для цэлага шэрагу народаў. Напрыклад, ёсць цэлы шэраг універсалей. Як там нешта сухое, каб там засохла, скажем, моя болька. Казаць, што мы запазычылі гэта на Блізкім Усходзе, это было б неправільна, альбо там у фінаў, дзе вельмі папулярныя гэта формулы. Любы народ абсалютна мог стварыць падобную формулу на базе абсалютных эмпірычных назіранняў у сваёй традыцыі. Альбо гэта вандроўная формула. Так як зараз ідуць, зараз это можа так шырока, апошні там 100 гадоў ідуць такія дыскусіі адносна вандроўных казачных сюжэтаў, казкавых сюжэтаў. Тое ж самае цэлы шэраг формулаў сярод замоўнай традыцыі. Яны маглі вандраваць, а не абавязкова мы запазычылі канкрэтна з той ці іншай суседскай. І ўжо апошні такі штрых – это рэальнае запазычанне, калі беларусы маглі запазычыць у суседзяў як з захаду, так і з усходу. Натуральна,
замовы, магічныя словы траплялі ў адны і тыя ж пісьмовыя кнігі разам з малітвамі. І наогул на працягу 11-17 стагоддзя асабліва цесныя кантакты паміж паўднёвымі і ўсходнімі славянамі падкінулі такую даволі прадстаўнічую літаратуру, у пэўнай ступені рукапісную, дзе заставаліся агульныя тэксты, якія скарыстоўваліся менавіта з магічнымі мэтамі. Але мы мусім мець на ўвазе, што паміж уласна малітвамі, якія вельмі хутка пераходзілі, асабліва на нашы землі ад усходніх паўднёвых славянаў, маглі пераходзіць і тэксты, якія займаюць такую як бы прамежкавую стадыю, прамежкавую сферу паміж малітвамі і уласна замовамі як магічнымі тэкстамі. Вельмі часта гэтыя тэксты называюць апакрыфічнымі малітвамі. Яны, іх не проста было асабліва карыстальніку, так бы мовіць, а не прадстаўніку кліра высокага, адрозніць ад уласна малітвы. І таму яны маглі пераходзіць у такіх кніжках друкаваных ці у рукапісных світках даволі на шырокія адлегласці і ў часе гэтаксама. Ну, прынамсі, да такіх тэкстаў, якія маюць апакрыфічныя вельмі моцныя карані, можна аднесці малітву Іоанна Златавуста ад Сіх-Утына, так завецца у тэкстах, і малітву апостала Паўла ад Змею-Яда, так і назавецца, і сапраўды выяўляе вельмі такія яркія, паказальныя паралелі з замовамі ад змеяў. Такім чынам, замовы на той блок, той кампендыум, які на сёння ёсць у нашым распараджэнні, это той пласт народнай творчасці, які, эта цытата, я дазволю сабе яе зачытаць, узыходзячы да глыбокай старажытнасці, на працягу сваёй шматвяковай гісторыі прыходзіў рознага роду ўзаемадзеяння з хрысціянскімі пісьмовымі тэкстамі. Сімвалічныя вобразы замоў, як правіла, маюць гетэрагенны характар і суаднесены з рознымі пластамі славеснасці. Таму падзяліць спрадвечнае і запазычанае, кніжнае, вуснае, хрысціянскае і нехрысціянскае бывае даволі цяжка. Вот далей я буду у пэўных ступенях спрабаваць штосьці развесці, альбо буду паўтараць услед за Андрэем Тапарковым, адным з самых яркіх даследчыкаў замоў на ўсходнеславянскай шырэй еўрапейскай прасторы, пра тое, што вуснае пісьмовае, дахрысціянскае і хрысціянскае у семантыцы замоваў, сюжэтаў, канкрэтных вобразаў складае такое вельмі шчыльнае адзінства, якое вельмі складана падзяліць. Мы пра міфалагічную аснову і замоўнай карціны свету як часткі такога агульнага лікавальнага комплексу гаварылі раней. Але яшчэ паўтару тое, што замовы любой краіны свету, яны у першую чаргу адбіваюць магічнае стаўленне да наваколля. У іх аснове міфалагічная карціна свету. Міфалогія наогул аб'ядноўвае шматлікія народы, часы. У міфалогіі розных народаў можна знайсці вельмі шмат агульнага. І ёсць цэлы шэраг рысаў, якія універсальныя практычна для любой міфалагічнай сістэмы. І таму гэта, напрыклад, тое ж анімістычнае мысленне, ці тотэмічныя ўяўленні, ці вось гэты вера ў дзейснасць слова, безумоўна. Слова гэта у магічным разуменні тое ж дзеянне, абсалютна нешта прыкласці, памазаць, скласці і загаварыць.
это ўсё з'явы як бы аднаго такога ланцужка. І вось тое, што я прапісала прынцып антрапацэнтрызму, это таксама універсальная рыса, якая вось уласцівая самым розным міфалагічным сістэмам. І яна важная для разумення замоваў. Это не той антрапацэнтрызм, вось можа, з нашых, скажем, ведаў па філасофіі, што чалавек, вот ён як бы так трошку вышэй над усім, гэта як апошняе такое вось звёнка ў ланцугу эвалюцыі. Тут якраз антрапацэнтрызм у тым, што чалавек усё наваколле тлумачыць, зыходзячы з ведаў пра самога сябе. Все навокал жывое, все навокал не проста жывое, яно дзейнічае гэтаксама, як і мы з вамі па тых жа законах. І таму чалавек звяртаецца да ўсяго наваколлі як да чалавека. Як да вось там лесавіка, дамавіка, так і да святога Міколы і Божай Маці, да каменя, месяца, травінкі, зоркі, гэтаксама як да вось блізкага суседа, якому трэба дзесьці, кажучы сённяшнімі такімі словамі зніжанымі, падмазаць, каб нешта атрымаць вось адтуль. І таму вось гэты антрапацэнтрызм вельмі важны для вот як бы разумення многіх замоўных сюжэтаў. Ну і наогул замова і лікавальны рытуал, мы пра гэта ўжо гаварылі, яны наогул адлюстроўваюць вось гэту такую зыходную архетыпічную мадэль. Хаос – это хвароба, нешчаслівае каханне, прапала жывёла, пажар, засуха і гэтак далей. Для таго, каб выправіць вось гэты хаос, патрэбнае ўмешальніцтва пэўных сілаў і волі замоўніка ў тым ліку. І вось праз гэта мы атрымаем упарадкаваны космас. Зараз адзін вось на пачатку такі тэкст, які якраз вельмі добра ілюструе вось гэты прынцып такога дыялагізму з навакольным светам. Калі у замове, у лікаванні чалавек звяртаецца да наваколля, звяртаецца гэтак, як звярнуўся б да сваяка. Не хоча бабуля моя гаварыць. Ну, не ведаю, чаму не адкрываецца. Чакайце, можа. Вельмі б хацелася пачуць голас традыцыі. Не адкрываецца. Ладно, значит, наш наступны момент вельмі важны. Вот калі мы пераходзім ад гэтага архаічнага пласта ўжо да больш пазнейшага ў часе хрысціянскага, то тут я б наогул хацела пачаць з вельмі такіх пашыраных меркаванняў, якія да гэтага часу можна сустрэць у навуковай літаратуры прысвечанай замовам. Нават у падручніку па фалькларыстыцы. Калі сцвярджалася, што існаваў стары паганскі тэкст, замоўны тэкст. А потым з прыходам хрысціянства на месца былых язычніцкіх персанажаў пачалі падстаўляцца хрысціянскія святыя. І што вось гэты хрысціянскі складнік, ён у замовах другасны, позні,
што гэта як бы сапсавана, што ён толькі псуе вось той стары, прыгожы, арганічны, вось такі паганскі свет. І вось гэтыя думкі, яны існавалі даволі доўга. Аднак ужо можна сказаць, што на працягу апошніх гадоў 10 у розных куточках Еўропы, прынамсі, хаця ў Еўропе можа і раней, чым у нас, пачалі звяртаць увагу на тое, што хрысціянскія персанажы вось у гэтых тэкстах, яны займаюць сваю даволі арганічную такую ролю, выконваюць ролю і займаюць сваё абсалютна прыгожае ўпісанае месца сюды, у гэту замову. І наогул гаворка як бы заходзіць пра тое, што у часе, калі ў часе былыя знахары, былыя вось лекары, якія у сваім вось менталітэце натуральна былі хрысціянамі, ці ва ўсялякім разе ўважалі сябе як хрысціян, але перажывалі той час, калі адбывалася своеасаблівае нават ганенне на ўсё тое, што стаіць па-за хрысціянскімі канонамі. У пэўнай ступені яны імкнуліся надаць былым тэкстам такі даволі дазволены выгляд. Вось ізноў жа я звярнуся да вельмі такой справядлівай, з майго пункту гледжання, цытаты. У хрысціянскіх рэдакцыях, вось хрысціянскі імя узяла Юлія Арнаутова, узяла двухкосі старых магічных формул і народных добраслаўленнях. Сіла лікавальнага абраду апраўдвалася аўтарытэтам святога пісання. А асноўную магічную формулу прамаўляў хтосьці з хрысціянскіх персанажаў. Шараговыя вернікі, да і большая частка кліру не разумелі і не заўважалі розніцы паміж афіцыйна дазволенымі добраслаўленнямі і малітвамі і ўсімі астатнімі забабонамі. Так што кожныя вербальныя формулы, дзе прыгадваецца імя Бога, у іх вачах былі сапраўды хрысціянскімі. І зноў жа, калі звярнуцца да, можа, не столькі да усходнеславянскай традыцыі, ўжо не кажу пра беларускую традыцыю, у нас гэты бок фактычна не даследаваўся, толькі асобныя недзязацімы ёсць. Да, прынамсі, нямецкай традыцыі, то нямецкія навукоўцы сцвярджаюць, што якраз сярод аўтараў, хоць мы прывыклі да таго, што замовы гэта ананімны, як любы фальклорны жанр, это ананімны такі, вось народны жанр творчасці, што назваць аўтара там практычна нерэальна. Аднак вось якраз шэраг тэкстаў маглі стварацца менавіта манахамі ў манастырах. А тымі манахамі, якія яшчэ самі з'яўляліся дзецьмі вось таго старога разумення. І якраз манастыры ў раннім сярэднявеччы гэта тыя асяродкі, дзе пачынала разгортвацца лікаванне на трошку іншым чымсьці вось вясковае лікаванне ўзроўню. І вось манахі, будучы адукаванымі, добра абазнанымі ў рэлігійных тэкстах, а яны, як сцвярджаюць даследчыкі, маглі адмыслова прадукаваць тэксты, якія лікавальныя тэксты, накіраваныя на лікаванне той ці іншай хваробы. Натуральна, гэтыя тэксты уяўлялі сабою такі вось напаў рэлігійны, напаў народны, вось сплаў, тое, што мы пабачым далей у нашых беларускіх замовах. Натуральна, імя не падпісвалася ў гэтых манускрыптах, але ўжо адтуль, а гэта 9, 10, 11 і пазней стагоддзі, а яны як бы распачалі сваё вось такое падарожжа па Еўропе, альбо нават, прынамсі, мы будзем зараз гаварыць пра Еўропу. Усё ж такі мне вельмі хочацца. Можа, я зараз паспрабую, як мы пагаворым, я ўсё ж паспрабую яшчэ раз, бо пачуць выкананне замоў
з вусну самих ось наших бабуль это зусім іншае, чымсьці я пераказвала. Але зараз мы непасрэдна пераходзім да тэкстаў, якія выяўляюць найбольшую колькасць паралеляў з беларускімі тэкстаў заходнееўрапейскай традыцыі. Вось перад намі здымачак са старога, это 9 стагоддзе, так званае першае мерзебургскае і другое, яны на адной старонцы, першае і другое мерзебургскія заклінанні. Гэта тэрыторыя Германіі, 9 стагоддзе, паўтаруся. Некалькі вось радкоў адно і некалькі радкоў другое. Вось гэтая староначка, яны былі, это як бы цэлая гісторыя, як адшукалі і як яно вось асталася прадметам даследаванняў. Аднак на пачатку 19 стагоддзя, але к сярэдзіне ўжо яно было не проста апублікаванае і перакладзенае на вось сучасную, так бы мовіць, нямецкую мову, але і спазнала вялікую колькасць даследаванняў. Вось это я тут скапіравала побач толькі тое, што дае Вікіпедыя. Это вось тое, што ляжыць на паверхні. А за кожным прозвішчам гэта яшчэ такія ж спісы і далей. Гэта вось некалькі радкоў, вось гэтага, асабліва вось другое мерзебургскае заклінанне. Што ж это за тэкст такі дзіўны? Тут ён падаецца у старым напісанні, але амаль, я як бы не стану дакладна яго натуральна перакладаць, але па ўсёй Еўропе можна адшукаць амаль 10 вось фрагментамі даслоўныя паўтарэнні. Гэта замовае дзвіху. Вось калі ўзяць беларускую традыцыю, ехаў Ісус Христос на вараном коне, на залатом седле цераз калінавы мост. Конь спатыкнуўся, мост праваліўся, у коня сустаў звярнуўся, мусіў Ісус Христос з коня злезаць, сустаў настанаўляць. І далей ідзе вось такая сакральная формула. Шкура на шкуру, а кроў на кроў, а сустаў на сустаў, чтоб удары звіх перастаў. Вось гэтае другое мерзебургскае заклінанне. Вось адразу мы тут можам убачыць, што гаворка ідзе пра Фола і Водана, як старанямецкія багі. Гаворка ідзе пра тое, як Бог ехаў на коні, конь падвярнуў нагу. Бог мусіць злезці з коня, дапамагчы жывёліне. І ідзе вось гэтая, далей яна з 4 формулы, яна складваецца з 4 асноўных пазіцый. Сустав к суставу, шкурка к шкурцы, жылка к жылцы, кроў к крыві. І вось гэтае як бы такое імкненне да складання цэласнасці, яно паўторана у велізарнейшай, ось сюды спачатку, у велізарнейшай колькасці беларускіх замоў. Наогул гэты сюжэт это адзін з самых папулярных, самых пашыраных па ўсёй тэрыторыі Беларусі, па-першае, а па-другое, ён займае як бы такую вось дамінантную пазіцыю ў замовах ад вывіха. Не толькі ў беларусаў. І вось пры даследаванні гэтага сюжэта вучоныя адшукалі вельмі блізкую паралель у адхарваведзе. Тут ідзе пераклад Таццяны Владзіміровны Тапаровай на рускую мову, я ўжо не стала перакладаць. Але у адхарваведзе сустракаецца, вось ён тут як бы трошку абсечаны, не дагледзела, якраз сустракаецца гэта формула, скіраваная на забеспячэнне цэласнасці. Сустав там з суставу, кроў з кроўю, здаецца таксама жылка з жылкай. І таму даследчыкі сцвярджаюць пра тое, што гэты сюжэт адносіцца да даволі старажытных, па-першае, германо-славянскіх адпаведнікаў, а па-другое, мае, як бы, хочацца сказаць, вытокі.
Альбо сцвярджаюць паралелі яшчэ ў часы складання ад Харваведы. Мы бачым такую неверагодную глыбіню. І пры гэтым гэта не проста, здавалася б, такая формула, якая ляжыць на паверхні, якую можна лёгка прыдумаць у кожным куточку зямнога шара. Усё ж такі тут гэта больш выдае на такую, альбо я хацела гэты слайд яшчэ паказаць. Якраз тое, што не магло ўзнікнуць у кожным куточку Еўропы паасобна. Хутчэй за ўсё ж такі яно паходзіць з аднаго кораня. Тут рускі, польскі, чэшскі варыянты, яшчэ адзін беларускі, палескі варыянт, але калі звярнуцца да заходняй Еўропы, то якраз там гэты сюжэт папулярны, частотны, я маю на ўвазе Германію, але можа не сустракаецца ў такой колькасці ўжо больш дробных варыянтаў. Даследчыкі, ён вельмі даволі добра гэты сюжэт апісаны ў навуковай літаратуры. Даследчыкі якраз сцвердзілі, што па сваёй такой варыятыўнасці вылучаюцца менавіта беларусы і фіны. Это дзве тыя традыцыі, якія вельмі доўга захоўвалі, фактычна і да сённяшняга дня, захоўваюць пераважна вусны характар замоўнай традыцыі. Там, дзе нават аднойчы прачытаўшы такую нейкую формулу, пераходзячы з вусна ў вусны, яна атрымлівае цэлы шэраг ужо канкрэтных варыянтных удакладненняў. Але это першая такая візітная картка, па-першае, глыбіні беларускай замоўнай традыцыі, па-другое, такой упісанасці ў еўрапейскі кантэкст. Наступнае таксама замовы, якія даволі папулярныя па ўсёй Еўропе, у беларусаў у тым ліку, якія абапіраюцца на цэнтральную формулу: стань, перш за ўсё, кроў у ране, як Ісус Христос на Ярдане. У нямецкай традыцыі, я часта буду звяртаюся менавіта да нямецкай традыцыі, у першую чаргу з той прычыны, што яна, па-першае, добра вывучаная, а па-другое, якраз немцы са сваім такім, можа, педантызмам, такой увагай да дробязяў, да сваіх традыцый, яны вельмі добра захавалі рукапісную тое багацце, выявілі ўсё, што можна выявіць, і даследавалі фактычна да апошняй літары гэтыя тэксты. Бо мы не можам гэтым пахваліцца. Магчыма, і у рукапісных тэкстах, я не кажу 11 стагоддзе, а 15, 16 і нават 17 стагоддзе. Напэўна, у рукапісах, створаных на нашых землях, альбо тыя, якія прыйшлі на нашы землі, гэтаксама штосьці магло б быць падобнае. Аднак мы яшчэ гэтага проста не ведаем. Дык вось, гэта сюжэт, які засноўваецца на арыентацыю на так званую прэцэдэнтную сітуацыю, звязаную з хростам Хрыста у рацэ Ярдане. Яна ўвайшла ў першую чаргу, эта сюжэтная сітуацыя ўвайшла ў замовы ад крыві. Фактычна па ўсёй Еўропе. Здавалася б, калі паглядзець ад Еўропы больш на ўсход. Так, яна фіксуецца у украінскай традыцыі, у рускай традыцыі, але там гэта адзінкавыя фіксацыі. І нават калі паглядзець на тэрыторыю Беларусі цалкам, то гэты сюжэт вельмі папулярны на захадзе Беларусі.
Кажуць нават, што яго прынеслі менавіта католікі, што сюжэт больш такі распрацаваны і улюбёны католікамі. Зыходзячы з усяго вось таго багацця, якое на сёння мы маем замоўнае, так, можна сказаць, што менавіта гэта для каталіцкай традыцыі больш уласціва. Але і на ўсходзе вось Беларусі гэтаксама гэта формула вядомая. Трэба сказаць, што ўжо любімая, толькі можа з той розніцы, што калі на захадзе вельмі часта замова ад крыві, вось яна так, як тут і ёсць. Кроў стань на ране, як Ісус Христос на рацэ Іордані, кропка. То ўсходнія беларускія замовы, яны як такія разгорнутыя, няспешныя, казачныя, яны вось гэту формулу маглі ўбудаваць вот у такі больш разгорнуты тэкст. Можа, там трошку далей. Цікава тое, што, ну вот, напрыклад, з Івёўскага раёна, гэта таксама дзве нават замовы адтуль, ад католікаў запісаныя, нават мы бачым па звароце да збаўцы пані Езу нех в Тыране кроў стане, як вада ў Іордані, дзе пана Езуса хрысцілі. Але цікава тое, што у замовах вось гэтага сюжэту робіцца акцэнт не толькі на вот уласна такі больш біблейны варыянт таго, што вада стала. Бо калі мы будзем звяртацца да тэксту, прэцэдэнтнага тэксту, то гаворка ідзе пра ваду, вот як стала вада, ну, каб так ужо далей у магічнай формуле, каб так спынілася кроў, ці там перастала штосьці балець. Так і на месцы вось той прэцэдэнтнай фігуры замоўнай можа быць не вада, а сам Христос. Вот я, можа, сюды пераскочу трошку. Ці нават не взяла гэтага тэкста. Ну ладно. Там у тэкстах ёсць цэлы шэраг тэкстаў, якія пабудаваны на тым, што стань кроў у ране, як стаў Христос у Іордані. Аднак, акрамя гэтага, цэлы шэраг тэкстаў, ён апелюе, вось замоўных тэкстаў, ён апелюе не да сітуацыі Хросту, а да пераходу Маісея вось праз мора. Ішоў Бог цераз раку Іордан, велел у вадзе стаць. Это вось каротенькі такі тэкст. Наступны больш разгорнуты, хоць тут і Езус у нас. Ішоў пан Езус цераз мора. Перайшоўшы мора, лясачкай махнуў, дарогі не стала. Ну і далей пайшло, каб так і Ганна гэтай балезні не знала, ну і пайшло. Далей ужо як бы такое вось, ну, уласна, магічная вось формулы. Але мы бачым гэты пачатак. Як народная традыцыя перайгравае прэцэдэнтны тэкст. Мы не можам як бы казаць, што вось стваральнік, які б ён не быў калектыўны, індывідуальны, ананімны вось стваральнік, выдумаў гэты сюжэт. Натуральна ідзе арыентацыя на біблейскі тэкст, на прэцэдэнтны тэкст. Ну, але вось у такіх ужо народных варыянтах. Наступны у нас сюжэт звязаны з тым чарвяком, пра якога мы ўжо з вамі гаварылі. Чарвяк як прычына болю зубоў. Я другі раз дэманструю вось гэтую карціначку, якая паходзіць з рукапісаў, ці это нават не з рукапісаў, гэта з археалагічных пошукаў. І вось гэтая карціначка выяўлялася, ну, прынамсі не маляваная, а дзесьці на нейкіх артефактах. Мы бачым чалавек, які выкурвае вось тых чарвякоў са сваіх хворых зубоў. Калі звяртацца да друкаваных тэкстаў вось на сюжэт таго, што я нагадаю, што
да ліку універсальных адносіцца сюжэт пра тое, што боль зубоў правакуецца чарвяком, які вось там пасяліўся, там жыве і прыносіць чалавеку пакуты. Лікавальная працэдура, адпаведна, зводзілася да неабходнасці гэтага чарвяка выгнаць з зубоў. І адбывалася вось гэта лікавальная працэдура як ад часоў фактычна да нашай эры, так і да 20-го стагоддзя, калі падкурвалі, дыхалі над вось такімі вельмі пахучымі раслінамі у надзеі на тое, што вось чарвякі з зубоў спужаюцца і павыскокваюць. Менавіта матыў чарвяка увайшоў і ў цэлы шэраг апакрыфічных малітваў, звязаных з зубным болем. Можа, тут паглядзім яшчэ, вось таксама бачым са старых сярэднявечных такіх манускрыптаў з малюнкамі вельмі цікавымі, адметнымі, яшчэ рукапіснымі тэкстамі, звязанымі з зубным болем. І там мы ўбачым, што прайграваецца вот гэты сюжэт, звязаны з чарвякамі. Вот адзін беларускі сюжэт. Не я зачарчаю, не я загаворую, зачарчае, загаворуе сам Господь Бог Ісус Христос і Пресвятая Маці Богородица со ўсімі святымі ангеламі, архангеламі. І нас зачарчае і загаворуе, і ўсіх пад зубамі чарвякоў у рыда Божага вымарвае. Тут у мяне ёсць яшчэ адзін тэкст. Не хоча сёння тэксты запускацца. Але вось на фоне гэтай прыгожай жанчыны хочацца сказаць, што яшчэ адзін матыў у замовах ад зубнога болю праходзіць ад часоў, праходзіць ад часоў першай фіксацыі 9 стагоддзя у старанямецкіх рукапісах да тэкстаў, запісаных у 21 стагоддзі на тэрыторыі Беларусі. Это сюжэт звязаны з 3 чарвякамі. Пра ролю траічнасці ў замовах можна гаварыць асобна і бясконца. Так вось, зубны боль правакуецца нават не абавязкова адным чарвяком, а 3. Прычым гэтыя 3 чарвякі атрымліваюць вельмі устойлівае, паказальнае і колеравае выяўленне. Это чорны, белы і чырвоны. І вось матыў гэтых 3 такіх каляровых чарвякоў, ён упершыню быў зафіксаваны, это 10 стагоддзе на тэрыторыі, зафіксаваны, я маю на ўвазе, не нарадзіўся, бо час нараджэння і пісьмовая фіксацыя, мы добра разумеем, што это розныя рэчы. Хаця, ізноў жа, пачуў яго манах той, які пісаў, бо ўсе гэтыя тэксты паходзяць з рукапісаў, якія захоўваліся ў манастырах. Пачуў ён яго, сам дапрацаваў, пра гэта мы ўжо, натуральна, не можам сказаць. Але тое, што беларускія непісьменныя бабулі не чыталі гэтых рукапісаў і не былі з імі знаёмымі, гэта дакладна. Тым не менш, там ідзе гаворка, як святы Пётр часцей за ўсё вось у нямецкай традыцыі з гэтымі 3 чарвякамі у зубе змагаецца святы Пётр. А у беларускай традыцыі там можа і Ілля, і святы Юрый, натуральна, Ісус Христос, але мужчынскі персанаж, як правіла, выганяюць гэтых 3 чарвякоў з хворага зуба. Наступны наш блок такі, які таксама выяўляе вельмі цікавыя паралелі, гэта замовы ад бельма і іншых хваробаў вачэй. І вось на гэтай прыгожай рэпрадукцыі, это Петер Брэгель, хочацца вось якое пытанне паставіць. Мы бачым замовы ад бельма.
уявляем себе, что такое бельмо. И вот подумавши, наколькі замова можа справіцца з бельмом. Это ж нават там не сурокі ці пярэпалах, ці штосьці, ці нават крывацёк хіневіды можна замовіць. А як можна замовіць бельмо, каб дапамагло? І тут вот гэтым сюжэтам замову ад хваробаў вачэй, таксама прысвечаная ўжо даволі такая ладная літаратура, асабліва ў заходняй Еўропе. І прапаноўваецца такое вырашэнне, што вяртанне зроку тут разумеецца не ў ўласным фізічным сэнсе. Хутчэй можна расчытваць цэлы шэраг такіх замоваў як такое прасвятленне духоўнае, як навяртанне да веры, навяртанне да праведнага ладу жыцця, калі адкрываецца белы свет. Ну, што такое белы свет у традыцыйным разуменні? Гэта, натуральна, не толькі зрок, вось такая магчымасць нешта бачыць, нешта ацаніць. Але ідзем да тэксту. Вось у нас спачатку замова з Веткаўскага раёна, пачатак толькі. Ну, ішоў там вот лекарка, дарогай шырокую. Шатаецца, валяецца, аб сырую землю убіваецца. Ехаў Ісус Христос на сівым каню ў белым палатне, пытае: чаго ж ты, Аксіння, шатаешся і валяешся, аб сырую землю убіваешься? Чаго ж мне не шатацца, не валяцца, аб сырую землю не убівацца, калі ў мяне на правым баку боль бельмо? Ну, і далей. І тут мы звяртаемся да тэкста, які я тут не напісала, але гэта таксама які-небудзь там 12-13 стагоддзе. Святая Ацілія схілілася на калені на камень, плача, моліцца і рыдае, што вочы яе гнаяцца. Тут падышла Божая Маці і спыталася: Ацілія, што ты тут робіш? Я плачу і малю і рыдаю, што вочы мае гнаяцца. Тут адказвае ёй Багародзіца, ну і пашло. Мы бачым, ну, я не буду казаць, што тут літаральнае супадзенне такое вербальнае, але тое, што тут адна і тая ж схема рэалізацыі вось сюжэтнай сітуацыі, гэта адназначна. Наогул, калі гаварыць пра, вось ізноў жа узяць вельмі старыя еўрапейскія тэксты ад хваробаў вачэй, якія фіксуюцца на тэрыторыі, тут мы бачым лацінскія тэксты ось на гэтым слайдзе, яны паходзяць прыблізна падобныя і з тэрыторыі сучаснай Германіі і Англіі. І прыблізна, вот адзін з гэтых тэкстаў на лацінскай мове, ён актуалізуе вобраз трох жаночых персанажаў, якія дапамагаюць пры болі вачэй. І мы гэтаксама бачым тыя ж тры вытворныя колеры: чырвоны, белы і чорны. Толькі тут ужо гэта вось пляма на вачах, якая, калі ты чырвоная, Христос цябе прагоніць, Аквілінія сказала, калі ты чорная, зноў Христос прагоніць. Ну, адным словам, тры жаночыя персанажы дапамагаюць пры болю вачэй. Тут яшчэ адзін з тэкстаў сербскі, як бы так, каб ужо не адразу нам пераскокваць, можа, каб паказаць, што вось гэты сюжэт трох персанажаў, які дапамагае пры болі вачэй, ён фіксуецца, ну, это не адразу вось такое пераскокванне, фіксуецца ў розных куточках Еўропы. Нямецкая традыцыя. Уласна нямецкая, ўжо не лацінскія старыя тэксты. Ішлі тры дзевы зялёным шляхам. Адна прыбрала камянёк з дарогі, другая аторвала лісток з дрэва, трэцяя прыбрала пляму з вачэй. Яшчэ адзін нямецкі тэкст. Наш Господ Христос ішоў вёскаю і трымаў у руцэ трох анёлаў. Адзін змятае пясок з дарогі, другі зрывае лісце з дрэву, трэці прыбірае пляму з бока. Нямецкі тэкст. І тут мы ўжо пераскокваемся на тэрыторыю Беларусі. Без уступу. Ішоў сам Господь і вёў за сабой трох ангелаў-архангелаў Петра, Павла і Іллю. Пятро слізае,
А Павел вельмі зганяе, а Ілля вочы ачышчае. Ну, хай сабе не анёлы, але святыя. Але гэта, калі ўсё ж такі быць абсалютна аб'ектыўным, у беларускай традыцыі матыў вось такіх трох ангелаў, архангелаў, як тут ідзе, ён усё ж такі ў замовах ад хваробаў вачэй, ён не настолькі папулярны. Это адзінкавая запіс. А у нас у там десятках, я боюся сказаць сотні, у десятках варыянтах сустракаецца рэалізацыя схемы. Святы Юры, альбо хто, часцей за ўсё Юры, ехаў альбо ішоў. За ім беглі 3 сабакі, альбо харты часцей за ўсё. Чорны, белы, чырвоны. Трэці ці ўсе трое здымалі, злізвалі, зганялі бельмо. Ехаў Ісус Христос на вараным коні. За ім бежали 3 харты: белый, красный, чорный. Белый бельмо снимая, красный кроў разганяе, таску снимая, чорны слязу немае, зеніцу ўстаўляе. Ну і пайшло. Мы бачым, як адна схема вельмі архаічная у розных часцінках Европы і Беларусі, у тым ліку, выстрэльвае. І это фактычна адна і тая ж схема, толькі дае такія свае абумоўленыя мясцовыя традыцыі і варыянты. Але ізноў жа, калі б не паглядзеўшы на захад туды, сказалі б, як у нас цікава святы з гэтымі хартамі спрабуе вылечыць чалавеку вочы. І яшчэ адзін сюжэт звязаны з хваробай вачэй. Вельмі цікавы. Ён якраз, гэта адзін унікальны пакуль для тэрыторыі Беларусі выпадак. Адзін раз атрымалася мне запісаць. Калі бабуля, расказваючы, там цэлы шэраг самых розных парадаў медыцынскіх, потым пра вочы пачынае гаварыць і кажа, што надо, як устанеш зарання, не надо не піць, не плеваць, нічога, перахрысціся, скажы: Христос воскрес, сотнік Логвін, поможи мне. Слюнік набраць і памаж глаза. Адзін раз у беларускай традыцыі сотнік Логвін са слюнькамі дапамагае ад вачэй, хвароб вачэй. Калі ж мы звернемся да заходнееўрапейскай замоўнай традыцыі і паглядзім, зноў жа звернемся да тэкстаў самага шырокага спектру, якія падаюць хрысціянскія сюжэты, то там быў такі Логвін, мучанік, першы мучанік у Хрыста, далей пра яго ідзе гаворка, які, я можа на гэту карцінку, хаця гэта таксама як выява Логвіна. Ідзем сюды, вось ён. Гэта згодна з хрысціянскай літаратурай. Менавіта ён працяў кап'ём бок Хрыста. Адтуль пацяклі кроў і вада. Згодна з легендай, яны пырснулі Логвіна на вочы, а ён быў слепаваты. І ён пачаў бачыць. Хоць ізноў жа гэты сюжэт мы можам тлумачыць не абавязкова так літаральна. Ён увераваў. Менавіта гэта магло быць яго прасвятленне. Тым не менш, у традыцыі, асабліва заходнееўрапейскай, канкрэтна нямецкія 2 тут тэксты праводзяцца, якія гэты сюжэт абыгралі пры хваробах вачэй. Лонгін сляпы Габрэй, які працяў Ісусу Господу нашаму бок дзідай наскрозь, пацяклі адтуль кроў і вада. Гэта добра для яго вачэй. Ну і далей ідзе адсылка да хворага чалавека. Наступны сюжэт, бо час бяжыць. Замовы на добрыя роды. Нават, тут толькі адзін з старых тэкстаў, калі
Пры замаўленні жанчыне на лёгкія роды адбываецца апеляцыя да Божай Маці, якая нараджала Ісуса Хрыста. І зноў жа гэтых тэкстаў даволі зафіксавана ў Заходняй Еўропе на самых розных мовах, на лаціне у тым ліку. І асноўным сюжэтным ходам, які рэалізаваўся прынамсі ў беларускіх замовах, гэта зварот да таго, што Божая Маці нарадзіла без болю. Як маць Марыя Ісуса Хрыста радзіла, не крычаўшы, не стынаўшы, і людзі не слыхаўшы, так і мне памагі, Святая Богородица, радзіць і не крычаць, і не стынаць. Это запіс 2012 года, ці з Добровольскага, 1891. Святая Мать Богородица Ісуса Христа нарадзіла, не відала ні крыві, ні болю, ніякай мукі над сабой. Мы бачым такое супастаўленне зямной сітуацыі і сітуацыі прэцэдэнтнай. Ладно, хай так, на гэтым зробім тады. Пярэйдзем яшчэ да наступнага сюжэта. Матыў паслядоўнага выгнання з хваробы. 9 стагоддзе. Ватыканская бібліятэка, лаціна, замова ад хваробы, якая на латыні была запісаная як «нессо». Гэтаксама цэлая бібліятэка, прысвечаная гэтаму аднаму невялікаму тэксту. Каб зразумець, што гэта за «нессо», каб вытокі, этымалогія, ледзь не па кожнай літары. Але далей гэты тэкст на латыні, ён лёгка расчытаўся, і гаворка ідзе пра тое, што гэтая хвароба, яна выганяецца з хворага чалавека паслядоўна. Звонкі, кожная наступная прыступачка, якая і потым наогул выганяецца з цела. Напрыклад, у беларускай традыцыі. Я толькі саму формулу. Лепш гэта. Ішлі пералогі па шырокай дарогі, да каню ў ногі, а з ног у морду, а з морды ў ноздры, а з назёру ў вочы, а з вачэй да ў вушы, а з вушэй у галаву, мазгі і ў жылы, і ў суставы ў кроў, а з крыві да ў косці, а з касцей да ў скуру, а з скуры да ў грыву, а з грывы да ў хвост, а з хваста да лоў. Трэба сказаць, што ў лацінскім тэксце гэта таксама тэкст, які у першую чаргу быў звязаны з хваробай каня. І там у самыя апошнія словы гэтаксама, калі хвароба ідзе альбо з хваста прачыталі, альбо з капыта. Даводзіцца да самай канечнай кропкі цела і затым выводзіцца вонку. І зноў мы бачым 9 стагоддзе, 21 стагоддзе ў Беларусі. Гэтыя тэксты і зноў жа чэшская замова. Тут паказаць для таго, што падобныя тэксты распаўсюджаны намнога шырэй у Еўропе. Чэшскі не таму, што толькі чэшскі, проста адзін з такіх найбольш блізкіх выглядаў. І зноў мы звернемся да замову залатніка. Узгадаем тое, пра што мы колькі казалі, это па-за мінулы раз, калі гаварылі пра тое, што згодна з уяўленнямі, у целе кожнага чалавека, і мужчына не выключэнне, існуе такі дзіўны орган, які беларусы часцей за ўсё называюць залатніком, хаця могуць называць і маціца. Дна яшчэ ўраз гэтаксама. І болі ў жываце звязваліся з тым, што гэты орган, які надзяляўся сваёй унутранай воляй, сказаць, што ажыўляўся, тут цяжка ў тым плане, што кожны орган у нашым целе, ён умоўна жывы.
але персаніфікаваўся і, лепш сказаць, надзяляўся такой самастойнай волей. Ён мог успрымаць у сябе пэўнага духа, альбо нават сам па сабе. Вось гэта такі орган, які у шэрагу самых розных традыцый прымаў воблік хтанічнай істоты, ад чарвяка, жабы, вожыка, гэтаксама, вось такога, ну, скарпіона, калі так можна сказаць, рака. І вось ён вандраваў па целе і вось прычыняў чалавеку пакуты. І таму замовы ад гэтай хваробы, яны скіроўваліся на тое, каб уласна вот гэты орган вярнуць і падкрэслена на яго месца. Вось тут як бы ідзе беларуская замова і нямецкая, нават вось без перакладу, але той матыў вяртання гэтага органа на яго месца, ён супадае абсалютна. Вось тут мы на гэты, тут ужо паглядзелі на, і можа гэта бабуля запусціцца. Як бы ідзем сюды да візантыйскіх амулетаў ад істэры. Хоць это той самы залатнік, альбо тая самая матка. Егіпецкі папірус, 3-4 стагоддзі нашай эры. Мы бачым глыбіню. І вось якраз з часоў Візантыі паходзяць амулеты, на якіх сярод іншага выяўлены, асабліва вось калі вось тут паглядзець, мы бачым гэта як такая вось, ну, медуза гаргона, скажем, нешта такое, адкуль вось ідуць такія змеі, як бы адыходзяцца. І да вось гэтай істоты, якую называлі істэра, альбо вось матка, маціца, да яе звяртаюцца з просьбаю, як бы вярнуцца на месца. Это ішоў пераклад на рускую мову, ўжо не стала у навуковай літаратуры, не стала яго перакладаць яшчэ раз. І якраз яго вяртаюць на яго месца, і як да жывёліны звяртаюцца, каб вось не кусаць в сердце, как собака. Як бы вось ужо такое, ну, атаясамленне з жывёліны. І тут для нас цікава тое, што вось мы глядзім на гэтую назву істэра і супастаўляем з істэрыкай, вось, якая да сёння і нам з вами добра вядомая. То трэба сказаць, што фактычна да канца 19 стагоддзя уяўленне пра тое, што істэрыка, прынамсі ў жанчыны, але не абавязкова ў жанчыны, бо гэты органы, зноў жа памятаем, ёсць у кожнага чалавека. Выклікаецца тым, што вот гэта ітэра сышла са свайго месца і ходзіць па целе і выклікае вось пакуты, якія ўплываюць не толькі фізічныя, але і вот такія ў такіх не зусім адэкватных паводзінах, як доўга праіснавалі. Ну і да сёння вось мы бачым такія рэфлексыі вось гэтых старых уяўленняў у замоўных тэкстах. І калі залатнік паўстае ў вобразе змяі, і калі вось істэру матку адпраўляюць на яе месца. І яшчэ адзін, ну фактычна апошні тэкст, сюжэт. Сюжэт звязаны з замовамі ад рожы. І зноў жа адзін вельмі папулярны матыў, які праходзіць праз па ўсёй Еўропе і вельмі і вельмі папулярны ў Беларусі. Гэта сюжэт пра тое, як ідзе сакральны персанаж, а гэта часцей за ўсё Божая Маці, хоць не абавязкова Христос можа ісці, і нясе ў руцэ 3, ну, ці там ось, як у беларускай традыцыі, у прыполе, это тут гэты прыпол чыста рыфмаю з поля, як бы выкліканы, часцей за ўсё ў руцэ, нясе 3
ружы вось каляровыя, і кожная пачаргова знікае. З вашага дазволу я ўсё ж такі паспрабую зараз па-другому запусціць, каб мы хоць колькі тэкстаў пачулі ў жывым выкананні. Зараз я паспрабую яшчэ раз запусціць. З камп'ютара. Долго открывается, вот там хоть эту милую бабулю. Бабули сегодня захотели застаться, не захотели показаться. То в такім разе я шчыра дзякую за ўвагу і прашу выбачыць, што так атрымалася. Я буду рада адказаць на пытанні, калі ёсць, калі ласка. Дзякуй вялікі за лекцыю, дзякуй за весь гэты курс цудоўны. І тут уже да нас паступаюць просьбы, каб былі працягі. Спадзяемся, што это сапраўды не апошнія нашы ў беларускім калегіуме сустрэчы з вами. Можа, прыдумаем таксама яшчэ які-небудзь фармат. Вялікі дзякуй. Вось, я спачатку хочу спытацца ў іншым, таму што ў мне, як звычайна, пытанняў многа, але можна будзе іх паспрабаваць неяк перакласці на іншы час. Спытацца ў астатняй публікі, якія ёсць пытанні. Можа, пару тэзісаў чуваць? Чуваць. Вельмі грунтоўны курс, прынамсі некалькі адкрыццяў ёсць. На курс лекцыі могу таксама разразіцца, так? Но ёсць некалькі такіх важных істотных рэчаў. Колькі я размаўляў з фалькларыстамі, так, і носьбітамі рэальнага паганства і язычніцтва, яны звычайна ставіліся да хрысціянства як да нечага другаснага, нават несур'ёзнага, асабліва да тэатральнага хрысціянства, ортадаксальнага. І таму вось гэтае укладванне малітоўных фарматаў хрысціянскіх, яны былі як такой абаронай, каб усё ж такі ад іх пакуль адчапіліся. А насамрэч у рытуальных хрысціян, сама язычніцкая традыцыя, яна больш старажытная, чым хрысціянство, і тыя ж адбіткі ёсць і ў егіпецкіх, фараонаўскіх фрэсках яшчэ і так далей. Першы момант. Другой можа быць брэнч, што калі мы бярем нейкія тэарэтычныя аналізы, што ёсць такія рэчы, якія паралельна, ці прынамсі, можа быць, раней зрабілі беларускія тэарэтыкі фальклора. То есть та ж сітуацыя з Дзвераловічам і Бердзяевым, да, калі робяць там гэтыя спасылкі, нешта такое у фалькларыстыцы. У нас ёсць свае аўтэнтычныя арыгінальныя рэчы распрацоўкі, тая ж там Шамякіна, Кавалёва і так далей, на якія варта было б спасылацца, і таксама пераклады з нейкіх аўтэнтычных тэкстаў браць не з расійскай мовы, а ці з арыгінала, так, і ўжо каб яны перакладалі транспераклады з нашых варыянтаў. Это такія дзве стратэгічныя рэчы. І там много яшчэ такіх лакальных рэчаў. Зноў падкрэслю, што вот гэтае адкрыццё, што хваробы не толькі выганяліся, так, а вот гутарка ішла пра тое, каб паставіць той же заватарнік хваробы на сваё месца. Вот это мне падаецца прынцыпова важна. І лакальны момант пра тое, як там Ісус Христос пераходзіць раку. Да, сапраўды наслаенне ў архаічнай свядомасці блыталі стары запавет з новым запаветам, але можа быць сапраўды ў аўтэнтычных апокрыфах, і можа сапраўды там сам Ярдан падчас хрышчэння і супыняўся, але пра гэта яшчэ не ведаем. Вот такія заўвагі. Дзякуй.
Я яшчэ не сказала важны момант, што вось гэты зварот да тэкстаў вось хрысціянскіх біблійных тэкстаў, ён самадастатковы ў замоўнай традыцыі. Так, безумоўна, існавала як бы такое памкненне, сябе вот выгарадзіць альбо вось зноў легітымізаваць, так бы мовіць, сваю традыцыю вось зваротам да хрысціянскай традыцыі. Але не толькі легітымізацыя, а тое вот сам зварот да прэцэдэнту, ён гэта вельмі магутны магічны прыём. Як вось тая магічная, вось тая даўняя хрысціянская традыцыя спраўдзілася і мае вось такі слаўны вынік, гэта аўтаматычна вось сцвярджае і тое, на што скіравана замова. Тое, што чалавек абавязкова паправіцца. Як Божая маці нарадзіла без болю, так і я буду нараджаць без болю. Ужо ж да каго апеляваць, як не да Божай маці. Таму гэта абсалютна самадастаткова. Не таму, што старую формулу захацелася насыціць вось нейкім новым персанажам. Цэлы шэраг тэкстаў гэта ці уключэнне хрысціянскага вобраза, матыва, сюжэта, гісторыі у замоўную практыку. Свядомае, але з магічнай мэтай, натуральна. Все-таки магічныя мэты ў замовы ніхто не адняў. Так, пераход і пад другасны хрысціянскі эгрэгор пад такую абарону так. Але маці земля, яна была да Божай маці, і на егіпскіх пірамідах Евангелие было написано задолго до нараджэння Христа, так само. Гэты момант трэба ўлічваць. І гэтыя архетыпы, яны вядома, існуюць тысячагоддзямі. Я маю на ўвазе да чаго, што беларуская аўтэнтычная культура і замова это значна раней, чым некалькі стагоддзяў і одно тысячагоддзе таму, што у нас значна архаічна в гэтым сэнсе. То есть відавочна паралельна да і рэальная культура актуальная існуе, і дыялог з хрысціянствам ёсць, але сама архаічная беларуская культура літвінская яна значна больш старажытная, чым хрысціянскае напаставанне в такі момант. А так да, відавочна зусім згодна ёсць. Так усё. Дзякую. Дзякую, вельмі слушна. Спадарня Тацяна, калі дазволіце, можна я яшчэ падалью аліву ў агонь трошку тэмы хрысціянства і паганства, тому што мяне асабіста заўсёды вельмі бянтэжыць вось гэта вось такі падыход, аб которым вы казалі, што ад яго пачалося адыходзіць, што вот была такая прям архаічная культура, і тут раптам прыйшлі злые хрысціяне, которые пачалі накладаць вось хрысціянства на нашу прям архаічную культуру. То бок тут таксама пытанне, як мы разглядаем, што такое культура. Культура з'яўляецца, як бы культура ёсць з'явай дынамічная, она ўвесь час развіваецца. І тое, што хрысціянства як бы прыйшло на нашу архаічную культуру, там беларускую, польскую, якую-кольвек, славянскую, арыйскую, літвінскую, як хочаце назваць, гэта і тое, што яно проста з'явілася, мне падаецца, што пэўныя сімвалы і пэўныя персоны таксама хрысціянства, яны проста сталіся натуральнымі, сталіся заакцэптаваныя праз гэту культуру і сталіся натуральнымі персонамі гэтага вось міфічнага светапогляду. І тут няма, што адно на другое накладаецца, толькі адно з адным сінтэтычна развіваецца. Абсолютно слушна. Абсолютно. Да, так, відавочна, перакрананне, дешифровка, перапіска. Можна запытацца трошки на іншае перайсці. Таму што, па-моему, з гэтым ўсё больш-менш зразумела, але вот вы казалі пра антрапацэнтрызм. І у вас там два розныя антрапацэнтрызмы. Тое, што мы людзі, адзін з іх, што это мы найвышэйшае, што прырода стварыла, это одно бачанне антрапацэнтрызму, а другое тое, што мы гэта частка сусвету і проста мы все вакол сябе будуем. А трэцяе тое, што вы казалі, што мы
ведаем все пра сябе і пра іншыя рэчы вакол нас мы на гэта пераносім. Так вот, Ага. Так, гэта сапраўды існуе вось як бы два такіх разумення антрапацэнтрызму. Адзін з іх больш гаспадарня Ірына тут лепш бы сказала, які распрацоўваецца філосафамі, дзе чалавек трошку вось, ну, вось тая істота, якая трошку вышэй, ці там мера, ці не ведаю. У традыцыі, у культурнай антрапалогіі альбо фалькларыстыцы ўсё ж такі большай часткаю антрапацэнтрызм, калі чалавек вось менавіта ў цэнтры, і ён глядзіць на ўвесь свет, зыходзячы з самога сябе. Вось як я жыву са сваімі суседзямі вось у, скажам, вось сядзібе вось вясковай, гэтаксама я буду жыць з насельнікамі поля, леса, неба, падзем'я і гэтак далей. Яны такія самыя суседзі, яны такія жывыя, яны могуць мяне чуць, і што самае важнае, яны будуць дзейнічаць так, як я сам. От яны як бы, ну, такая, ну, своеасаблівая копія, як бы. І от гэты дыялагізм уласцівы традыцыйнай культуры, ён праяўляецца не толькі ў медыцыне, кругом. От куды не пачаўшы ад там прачынання раніцы і закончыўшы там земляробствам ці жывёлагадоўляй. мне просто здаецца, што калі вы кажаце антрапацэнтрызм, то мы ўсё роўна сябе трошкі выпінаем. На маю думку, да Ну, сёння гэта тэрмін, ну, сапраўды можа быць. Все ж таки тэрмін гэта тэрмін. Тут хацелася больш пра вось гэтую асаблівасць бачання, назавем, можа, тады не антрапацэнтрызм, а больш такім прыгожым словам, як дыялагізм. Вот імкненне да дыялогу. Кожнае маё дзеянне, кожнае маё слово, гэта ўсё вось адна рэпліка. А ўсе тыя, што побач, яны іх пачулі, зразумелі і зрабілі рэпліку ў адказ. Вось гэта вельмі важна. Але мы размаўляем з іншымі. На нашай мове. Мы ідём і гаворым: добрый дзень, лес часной. Мы не гаворым на нейкай там мове, не ведаю. Окей, у гэтым сэнсе мы Цэнтрычныя. О, ну і слова. І мы лічым, што яны зробяць так, як мы робім. Окей. Тады я з вами згодна. Можа быць. Это все схемы даследчыя. Антропадыялагічныя. Ну, можа так. Мне яшчэ не вельмі зразумела, чаму вы паказалі 11 там да 17 стагоддзя, чамусьці была Яны ёсць, гэта такія тэксты, проста ёсць дакументы гэтыя. Напэўна, раней, тады, калі ішлі, это, напэўна, вы маеце на ўвазе, калі ішлі такія магутныя кантакты між усходнімі і паўднёвымі славянамі. Вот, адкуль, чаму мы вылучаем толькі іх, таму што кантакты былі паўсюль і раптам. Гэта той перыяд, які пакінуў вось такую вялікую колькасць, скажем, дакументаў вось гэтай сферы. Это значыцца, на нашай тэрыторыі ёсць гэтыя дакументы, што відаць, што у нас... Можа, не дакументы ёсць, а ёсць тыя факты, якія знаходзяць паралелі ў дакументах вось таго часу. Глыбей мы не можам пайсці. Нема даных. Але чаму толькі з Балканамі і з Балгарыяй? Это як адзін прыватны выпадак, бо калі ўсё ж такі далей я перанеслася на заходнюю Еўропу. Але тут я хацела сказаць тое, што ў складванні замоўнай традыцыі беларусаў аказалі сваё ўздзеянне плыні. З аднаго боку, якія ішлі з заходняй Еўропы, з другога боку гэта плыні, скажем так, візантыйскія. І вось тыя плыні якраз яны маглі ісці менавіта праз вось паўднёвых славян.
і апокрыфы, якія вельмі слаўна і поўна даследаваныя, гэта балгары, это сербы. І вот калі мы возьмем тую літаратуру і пачнем супастаўляць з нашымі тэкстамі, ой, яшчэ б знайшлі шмат цікавага. Але ў нас это практычна не зроблена. Это толькі ось спроба. І тут яшчэ, можа быць, таксама не зроблена. Ну, чамусьці мы чуем заўсёды ўсход і захад, і ўсход у захад. Нібыта у нас не было поўначы і поўдзень і розных іншых накірунках. І была сувязь з тым, што ідзе з поўначы, напрыклад, скандынаўскіх традыцыях, і на мыслі таксама недзе там ёсць. Это ніхто не... Напэўна, і не даследавана. Нічого не магу сказаць. Зусім. Хаця паралеляў цікавых з тымі ж фінамі даволі. Але тут усё ж такі гэтыя паралелі з паўночнымі, наколькі вот я трошку памацала толькі фінскую замоўную традыцыю, то найпершыя паралелі ў нас якраз заснаваныя на універсаліях. Як там вадзіца ты абмываеш, тралівалі, абмый хворае цела. Это універсалія. Хоць яна знайшла вот такую рэалізацыю ў асобных традыцыях. І это рэцэпцыя хрысціянскай традыцыі. Вот усе і арданы, ружы і цэлы шэраг іншых, это ўсё ж таки ўзыходзіць да тэкстаў, якія апелююць да Святога Пісання. І яшчэ одна рэч. Істера, может быть, это Іштар, а не Істерія? Не буду казаць, чаго не магу сцвярджаць, не буду казаць. Не, гэта ўсё ж таки як грэчаскае найменне органу. Але это трэба таксама просьма літаратуры. Вот якраз Істера даследаваная даволі грунтоўна на падставе розных дакументаў. Дзякую. Мне вот шмат што вельмі цікава, мне асабліва цікава блізкаўсходнія паралелі. Яны мяне ставяць у здуменне даўно, тому што я сама на іх натыкаюся, калі я працую з сумерскімі тэкстамі і бачу проста вось адвербацыі беларускія гульні, напрыклад. І я зразумела, што я спецыяльна гэтага не даследавала, і мне вельмі цікава, адкуль яно бярэцца. То есть, якім чынам, напрыклад, сапраўды сумерскі тэкст 3-2 тысячагоддзя да нашай эры потым запісваецца ў 19-20 стагоддзі ў Беларусі. То есть, і вот тая самая сітуацыя, але там іншыя персанажы, іншыя назвы, іншыя все, але відавочна это той самы паттерн. Чым наогул гэта можна патлумачыць? Я не ведаю таксама, я не думаю, што у вас ёсць адказ на гэта пытанне, але мне здаецца, што гэта неяк можна было бы, ведаеце, проста нават прыкласці намаганні і падаследаваць гэта больш глыбока. Таму што калі мы глядзім там на рэгведаўскія ці аюрведаўскія паралелі, глядзім, тады мы штосьці мы прыдумляем гэтыя індаеўрапейскія сувязі. А калі мы глядзім на зусім на абсалютна такі сумерскі, ці у вас акадскі прыклад, гэта славутая вельмі акадская замова ад зубнога болю, калі мы на гэта глядзім, тады проста зусім не ведаеш, куды гэта дзіваць. Таму што гэта ніяк нельга прыпісаць там на нейкія агульначалавечыя універсаліі, таму што гэта не агульначалавечыя універсаліі. Але яны такім жа самым чынам праходзяць з Месапатаміі, мы іх бачым в Месапатаміі у другім тысячагоддзі да нашай эры, потым мы іх маем у Беларусі ў канцы другога тысячагоддзя нашай эры, то есть 4000 гадоў практычна. І мне яшчэ, пакуль я глядзела, я таксама бачыла гэтыя паралелі, Маці Божая, якая без болю нараджае, гэта абсалютна старажытны сумерскі міт пра адзін з мітаў пра стварэнне свету, пра Энкі, там, дзе Нінсекіла, Нінхурсага, і там Уту, калі там проста яны все кожныя праз 9 дзён без болю, без пакуты нараджаюць там наступную багіню. І кожны раз тэкст это падкрэслівае, што яна нараджае без болю.
І от зноў такі пазней мы бачым розныя паралелі, но мы сутыкаемся з гэтым, што яна абавязкова вельмі важна, што яна без болю нараджае, і потым мы гэта назіраем у мітах і не толькі беларускіх, таксама пра Божую маці, якая нараджае без болю. І вот шмат просто што гаворыцца, я просто пазнаю таксама з гэтых старажытна-блізкаўсходніх тэкстаў. Мне здаецца, што трэба неяк гэтую рэч просто спецыяльна падаследаваць, таму што мы маглі бы там на неверагодныя нейкія рэчы, нейкія адкрыцці прыйсці, бо пакуль што мы іх просто фіксуем. Вот. І яшчэ я хацела спытацца, калі я працавала з хетыцкімі тэкстамі, там, значит, там ёсць цэлы шэраг замоў, якія там, скажем, робіць, пераважна іх робіць багіня магіі Камрусепа. Яна там вяртае да жыцця, альбо там багіня прабабка Ганна. Яны вяртаюць да жыцця таго, хто жыцця выпаў, і гавораць замовы. І яны таксама вельмі падобнага паттерну. І тады, калі я з імі працавала, я вылучала і на аснове літаратуры, і на аснове ўсяго такую два асноўныя тыпы магіі, аналагавая і сімпатычная ці сімпатэтычная магія. То есть адна кшталту аналагавыя мы тут вельмі много бачылі, як тое так робіць, так і ты гэткім чынам рабі, так? І другі тып, гэты сімпатэтычны, я раблю таму так і так, а тады, значит, яно табе будзе так і так. Альбо я бачу, што штосьці гэтая з'ява робіць такім чынам, і, адпаведна, у гэтага хворага таксама хай робіцца такім чынам. Это як бы аналагавая магія. Так? І ёсць гэта сімпатэтычная, якая працуе па-іншаму. То есть я ўздзейнічаю на штосьці па-за хворым чалавекам, і тады гэткім жа самым чынам яно спрацуе на хворага чалавека, то есть мне не трэба нават кантактаваць з адным хворым чалавекам. Ці вы з такім сутыкаліся таксама ў Беларусі, ці ўвогуле это класіфікуецца, якая-небудзь гэтае даследаванне гэтай лекавай магіі на гэтую тэму, ці мы робім? Не робім. Пакуль ідзе чыста канстатацыя. Дарэчы, мне вельмі цікава, што там багіня, як вы сказалі, што багіня кожная нараджае новую. А гэты сюжэт, ён якраз паўтарыўся ў заходнееўрапейскіх, я зараз не скажу, гэта нямецкая альбо англійская, там, дзе толькі гаворка ідзе там, а святая Ганна нарадзіла там святую, скажем, Лізавету, а святая Лізавета там яшчэ кагосьці, я зараз не скажу. Я тады здзівілася, думаю, як это там ідзе гэты ланцужок з трох персонажаў. Аж адказваецца, адкуль. Так, а сумерскі там можа з 4. І на 4 там уже гэты такі як бессэнсоўны ланцуг нараджэння, ён спыняецца там уже такім валявым намаганням самай мудрай багіні, якая прымушае гэтага бога янкі уже заняцца сапраўды стварэннем свету, а не зачынаць тых новых багінь. І у гэтым сэнсе у Фламандыі, дзе я доўгі час была, там у сярэднявеччы была такая традыцыя, прабачце, так і называецца фламандская троіца. Это вельмі папулярная скульптура. Вялікая Ганна сядзіць, у яе на каленях Марыя, а ў Марыі на руках Ісус. І яна, як бы гэтая вялікая багіня Ганна, яна, напрыклад, можа трымаць кнігу, кнігу лёсаў. У Марыі маленькай на галаве карона, яна каралева свету, а Ісусу гэту кнігу даюць пачытаць. Альбо там у яго нават шышачка можа быць в руках. Гэта сотні такіх скульптур, просто сотні. Тэкставай традыцыі я не бачыла. Это, безумоўна, некая фальклорная прыгода. А скульптур гэтых сотні, яны былі просто ва ўсіх церквах. Іх так і завуць фламандская троіца. Это дзве вялікія багіні. Багіня маці, тады багіня дачка, і у багіні дочкі Ісус. У замовах народы аж 3 жаночыя. Я спецыяльна пагляджу. Там яшчэ тады маці Ганны паўстае. Ці не Лізавета нават. Так. Што глядзім, што нам гэтае даследаванне трэба нам ісці. Тут і гэты бок ён цікавы, але я колькі зараз займаюся замовамі, і для мяне адкрыццё, наколькі
нераўнамерная замоўная традыцыя на тэрыторыі Беларусі. І замовы, скажем, там Іўеўскі, Ліцкі, Воронаўскі, ну вот скажем, гэты раёны і які-небудзь Касцюковіцкі, там Беткаўскі, это два розных светы. Паміж імі адрозненняў можна знайсці больш, чым супадзенняў. І калі вот, звычайна там ёсць такі ярлык беларускія замовы, ну гэта настолькі рэгіянальна, дыялектна розны свет, што нягледзячы на тое, што глыбіня вот такая страшна падумаць, дзе тыя карані можна знайсці. Ну, вельмі добра, дзякуй, у нас час уже наш выйшаў. Былі пытанні пра як можна будзе вот паглядзець гэтыя самі прэзентацыі. Я хочу всім сказаць, што мы будзем это в Moodle, будзем это курс рабіць, там будуць іншыя умовы. І мы яшчэ таксама падумаем на гэты конт, таму што вось в запісе яно будзе, ну вот просяць глядзець. Мы падумаем, мы тады з вами, Тацяна, просто пра гэта асобна пагаворым. Ось, потому что многие, конечно, вот, это ж хочется, это ж у вас вельмі добра, вельмі якасна все зроблена, и, конечно, хочется гэта павывучаць, а не просто вот вокам кинуть. Ну, сённяшнюю прэзентацыю у нармальным выглядзе, чаму так атрымалася, я готова, як бы, хай вісіць на сайце, нема праблем. Мы гэта зробім. Это вот тут я глядзела, што ў чаце паўстала пытанне, і я кажу, што мы гэта зробім, мы давядзем гэтую справу до конца, толькі падумаем як. Апроч, потому што мы збіраемся гэты курс сапраўды ставіць уже на Moodle, вот на такую іншую праграму, там, дзе можна будзе там і праз год, і праз 10 далучыцца до гэтага курса. Іншым людзям уже в іншым часе, не толькі запіс глядзець, а нават і некія там, можа быць, і заданні выконваць, і што-небудзь такое. Ось. Ну, а пакуль што, конечно, вельмі вялікі дзякуй. Дзякуй маім слухачам. Так, слухачы, гледачы, это ж мы толькі тыя, што жыўцом, это ж толькі малая частка таго, хто глядзіць гэты курс. Ага, там Тацяна руку падняла. Тацяна, штосьці сказаць хацела? Нет, я хлопаю. Ясно. Ну так, можна ўсім, хто глядзіць, таксама вот можна памахаць рукой, паказаць сябе вот так вот, падзякаваць абсалютна нашай цудоўнай лектарцы, это абсалютна цудоўны курс, вельмі за яго ўдзячныя, ну і сапраўды будзем глядзець, як мы зможам далей задавальняць прагу да менавіта гэтай веды наших слухачоў, потому что запыт досыць вялікі. Вот хочу просто адразу я сказала, і кажу, что запыт вялікі на працяг, на некія іншыя супрацоўніцтвы, хочуць слухаць вас далей, потому что у вас сапраўды гэтая веда мусіць это цікава. Большая, так, это вельмі цікава, і гэта вельмі своечасова. Нам якраз вельмі хочацца цяпер працаваць з традыцыяй вот у гэтым новым часе, яе асэнсоўваць, і, конечно, ваша веда просто бясцэнная. Дзякуй. Ну, тады усім, хто не хоча паказацца, там хтосьці пальчик паказваў, ну, тады просто усім да пабачэння. Всего найлепшага. Будзем усе здаровыя. Так, вот пачалі год за здароўе. Дзякуй.